Пасля забойства роднага брата Вітаўта, Жагімонта Кейстутавіча, у Вялікам княстве пачаліся хваляванні і спрэчкі аб тым, хто зойме вялікакнязскі пасад. Сын забітага Жагімонта Міхаіл і яго забойца, родны брат Ягайла Свідрыгайла, абодва прэтэндавалі на пасад вялікага князя. Аднак для палякаў, якія спрыялі забойству Жагімонта, гэтыя два князі не падыходзілі. Улетку 1440 году Казімір, 13гадовы сын Ягайлы, прыбыў у Вялікае княства як намеснік караля Польшчы. Яго суправаджала світа каралеўскіх дарадцаў і 2000 польскіх рыцараў. Аднак вышэйшае дваранства Вялікага княства паступова ізалявала Казіміра ад польскай світы. Раніцай у канцы чэрвеня 1440 году, калі польская дэлегацыя спала, у Віленскім кафедральным саборы Казімір быў аб'яўлены вялікім князем літоўскім. На галаву яму усклалі вянок хідыміна. Казімір быў яшчэ непаўнагадовым, таму вялікім княствам кіравала найвышэйшая шляхта. Яна ставіла перад сабой мэту захаваць адзінства Вялікага княства літоўскага перад каралеўствам польскім. Аднак праз 4 гады, калі Казіміру споўнілася 17, ягоны старэйшы брат знік у бітве пад Варнай. Польскія паны на чале з Соф'яй Гальшанскай угаворвалі Казіміра прыняць карону Польшчы. Паны Польшчы імкнуліся аднавіць свой уплыў на ўнутранныя справы Вялікага княства у той час, як маці Казіміра хвалявалася аб становішчы дынастыі. Перамовы доўжыліся даволі доўга, у выніку якіх стала тое, што Казімір прыняў прапановы паноў і маці толькі на ўмовах саюза раўнапраўных дзяржаў, то бок асабістай уніі, таму што гэта патрабавала літоўская шляхта. Паводле апісання з хронікі Паланорум, кароль Казімір быў высокага росту, зусім лысы ад пярэдняй часткі галавы да верхавіны, з доўгім і худым тварам. Казаў шапелява. З ранняга дзяцінства і да старасці быў заўзятым паляўнічым і птушкаловым. Апроч прыроджанага дэфекту гаворкі, ён пакутаваў на рэўматызм і праблемамі з хрыбетнікам. Да канца жыцця яго непакоілі праблемы з нагамі. У 47 годзе Казімір, з'язджаючы ў Польшчу, выдаў так званы прывілей для Вялікага княства літоўскага. У гэтым дакуменце кароль абяцаў не змяншаць тэрыторыю Вялікага княства, прызначыць на дзяржаўныя пасады толькі мясцовых дваран, прадастаўляць ім прыярытэт пры назначэнні духавенства і не арыштоўваць іх без суда. Упершыню былі гарантаваны грамадзянскія правы насельніцтву Вялікага княства. З гэтага часу ўлада Вялікага князя пачала слабець. Сяляне пакінулі плаціць падаткі Вялікаму князю, але іх прыйшлося плаціць шляхце і спадарам, якія сталі суддзямі сялян. Большая частка насельніцтва княства пачала належаць шляхце, а не Вялікаму князю. Шляхта з гэтага часу праяўляла самавызначэнне, стрымлівала князя і патрабавала ад яго яшчэ больш волі. Вольныя сяляне краіны сталі прыгоннымі. Яны былі абавязаны працаваць пэўную колькасць дзён у тыдзень на палях спадара. Большасць з іх пазбавіліся права ўласнасці на зямлю. Прывілей Казіміра афіцыйна паклаў пачатак прыгоннаму праву ў княстве. Дакумент распаўсюджваўся на ўсіх прывілеяваных землеўладальнікаў краіны незалежна ад іх веравызнання і вызначаў іх феадальную недатыкальнасць. Казімір быў мала зацікаўлены справамі княства і таму рэдка там бываў. Важным для яго было, каб троны Чэхіі і Венгрыі перайшлі да дынастыі Ягелонаў. Адчуваючы абыякавасць вялікага князя літоўскага да лёсу краіны, шляхта ў 1481 годзе паспрабавала зрынуць Казіміра з прастола вялікага князя літоўскага.
У той жа час польскі сойм прапаноўваў скасаваць вялікае княства, але яно здолела захаваць сваю незалежнасць. Казімір быў жанаты на Лізавеце, дачцэ нямецкага імператара Альбрэхта Габсбурга. У Польшчы яе празвалі ракузанкай. У шлюбе нарадзілася 6 сыноў і 5 дачок. Дзеці выраслі ў Кракаве ў асяроддзі польскіх і нямецкіх прыдворных. Сярод знакамітых настаўнікаў дачок і сыноў караля быў польскі гісторык і летапісец Ян Лугаш, які навучаў іх латыні. Казімір адвярнуўся ад палітыкі Вітаўта Вялікага, які на працягу ўсяго свайго жыцця імкнуўся пашырыць мяжу княства на ўсходы, туды, дзе знаходзіліся Масква, Новгарад і Цвер. Пры Казіміры татары, якія заахвочваліся княствам маскоўскім, зноў пачалі нападаць на вялікае княства. Аднак будзе справядліва заўважыць, што падчас кіравання Казіміра княства не перажыло буйных войн. Тым не менш, суседзі гэтай дзяржавы станавіліся мацнейшымі. Казімір прызначыў старэйшага сына Уладзіслава каралём Чэхіі і Венгрыі, забяспечыўшы тым самым значнае месца дынастыі Ягелонаў у цэнтральнай Еўропе. Іншага сына Фрыдрыха прызначыў кардыналам папы рымскага, Александра і Жыгімонта каралямі Польшчы і вялікімі князямі літоўскімі. Ян Альбрэхт быў таксама каралём Польшчы. Усіх дачок ён выдаў замуж за нямецкіх герцагаў, памеранскіх, баварскіх і іншых. Яшчэ адзін сын Казіміра стаў святым і апекуном вялікага княства літоўскага. Вядома, што дзяцей кароль выхоўваў вельмі строга. У хроніках захаваліся словы Казіміра: «Няма для мяне лепшай музыкі, чым плач маіх дзяцей пад розгай настаўніка». Жонка караля Лізавета вызначна не адрознівалася здароўем. Дзякуючы эксгумацыі, якая адбылася ў 70-х гадах 20-го стагоддзя, вядома, што каралева была не самай прыгожай. У яе быў крыху дэфармаваны грушападобны чэрап, спецыфічны будынак сківіцы, пры якім ніжняя сківіца была адведзена назад амаль на 3,5 сантыметра у параўнанні з верхняй. З-за таго, што яе рот не закрываўся належным чынам, у яе быў багаты слінацёк. З-за цяжкага туберкулёзу касцей ёй прыйшлося насіць сукенку з прышытай з аднаго боку тоўстай дошкай, каб узровень плячэй быў роўным. Акрамя гэтага, яна кульгала. Казімір кіраваў 52 гады. Яго бацька, Уладзіслаў Ягайла, быў адным з самых здаровых і доўгажывучых польскіх кіраўнікоў і меў асаблівы запал да гігіены. Гэта перадалося і Казіміру. Ён прытрымліваўся прыкладу свайго бацькі: піць ваду і ніколі не спрабаваць віна, гарачыльнага мёду, піва або лекаў. Казімір часта прымаў ванну, аднак яго запал да чысціні не збярог ад цяжкай хваробы. Падчас падарожжа ў вялікае княства літоўскае Казімір захварэў на дызентэрыю. Як пісаў летапісец Мацей Стрыйкоўскі, у Гродні ён пакутаваў ад чырвонай хваробы, ад якой губляў прытомнасць, а калі лекары не змаглі яго вылечыць, бернардынцы пачаставалі яго хлебам і печанымі грушамі, пасля чаго ён пачаў пакутаваць яшчэ мацней. Падчас боляў ён спытаў у свайго лекара Якава Залескага, ці ёсць хоць нейкая надзея на папраўку. І калі той адказаў, што не, кароль сказаў: «Тады памру». Казімір памёр у пачатку чэрвеня ў Гародні ў 1492 годзе. Пахаванне яго адбылося больш праз месяц у Вавельскім замку.